Ты раб. Раб. Ты раб и сын рабыни. Раб. Стой! Владимир, ты князь, чуешь? Князь! Я князь. Віват тобі, шановний воєвода. Какие вестки ты привез? На жаль, я засмутить повинен буду князя. Убойцы с печанегами закинул батька Владимира, князь Святослава. Як гэта адбылося? Там на Дняпры, каля порогов самых, знянацку наляцелі печанеги. Дружина была стомлена, побили усіх, а князю голову отсекли. З черепа зрабілі себе чару, і з чары гэтай іх не п'е важак. И что теперь чуваць у княстве? Кто сел там на посад? Там Ярополк цяпер. Ён старэйшы. Загадаў сваім братам малодшым, каб усе прынеслі перуну сваю ахвяру. Ахвярай быць павінен чалавек, юнак прыгожы, самы смелы воін. Ён будзе Святаславу там служыць. І гэта для Владимира загад. Але Владимир кляўся новгородцам, ахвяр людских богам больше не приносить. Як же теперь порушить слово князю? Порушить нешта трэба, альбо слово ці волю брата. А гэта ўжо да бацька непавага, да мёртвага. За гэта можна і пасад згубіць. Ты не страшнее згубить людей повага. І хіба ж людзі могуць паважаць, любіць ці шанаваць таго, хто зверху? Яны баяцца могуць, як сабакі. Ты моцны любяць, слабы загрызуць. Ахвяраваць кагосьці давядзецца. Хрысціяне ў Новгарадзе ёсць? Так, ёсць. Хто-небудзь з іх ахвярою хай будзе. Але Владимир обяцал. Няхай разам з усімі стане і Владимир пад жэрабе ахвярнае. Ты что? А коли выберут? Не выберут! Подумай. Подумай. Скомороха тут купи. Хай он сляпым прикинется и тягнет сумленно до ахвярного слупа того, кого ты скажешь. Князь, не пойте на подман. Навошта ему все ведать? Это только мы. Мы слуги князькие. Хлусить завжды повинны. Мы грешные, а князь завсюду чистый, светлый, сумленный.
і для усіх як Бог. А чтоб без нас нам гэткі чысты змог. Ён першым прыклад показал. Под черепе ахвярная сам стал. Новгородцы! Народ отважный, вольный, светлый люд. Вы выбрали меня. По вашей просьбе и я теперь тут княжу. Але на нас звалилася беда. От нас мой брат ахвяру потребує, каб княжу в княстве мертвым послужить. Я обещал, что более ніколи, покуль я князь, ахвяр людских не будем. Тады я сам, як князь, приму рашение. Сябе в ахвяру лепей принесу. А слово не порушу.
Озирайся. Я не могу. Давай сюда. А где я? У палаца. А як тебе звать? Меня зовут Рахнет. Князёнок наш. Иди за мной. Это оброни. Я князькая. Не. Да ты будь голый. Як ти, хто топиться, спочатку уратувала, дала б посраці сотню бізунов, після дурную утопила б у цепри. Согрелся? Не. Як ти у двіну не було? Мяне туди мой батько підпіхнув. Улучив наш надгроші, і он позичив, і мною розлічитися захотів. Замуж хотел выйти. Без твоей згоды в это страшный грех перед богами, да и перед князем. Не можна без кохання затяжарить. Ярилу кривда, і он за це ударить. А чего он жениться хочет? Это гвалт. Як називати тебе? Любава. Любов. Ты задумала утопиться? А что ж было робить? Покуль живая, дык тивун паскудный от батьки не отшепится ніколи. И он супокоится, як только я помру. Ти вийди замуж і зроби такое, каб ён раней пори сам околел. Старий кобель, бач ти, а хоче дівку. А ты какая женщина? О, нет. Ранее з Ярилом треба жениться дівчині, а кохать хлопцов после. Все зладится, все будет своим часом. Ты будешь жить со мной. С тобой мы до Ярылы пойдем разом. Не двинемся! Далее пошла града. Урочище. Мяжа чужого князства. Там владание князя Рогволода. Что ж, наш олень сбег в чужое княжество. Так, их княжество и все лясы. А мы догоним, а? Не. Богато здобыли сегодня мы дичины. Унь, солнце ружавее, хутка ночь. Дружина заслужила отпочинок и чарку меду. Обвести ты привал. Я? Привал! Привал вот тут, под этим схилом. Ты погляди, а? Що вони робить? Женяться з Ярилом. Каб потім лепш з мужами жить було. Каб муж яе жадав і быў жаданым.
Тут люд больше дикий, хоть и больше сумленный. Пошли, пошли, иди. Я погляджу. Ну, добро. Будь суперником Ярилу. Иди, я по... Из людей ти дух лесной богиня. А ты откуда? Ты бог, ты человек. Светлее все навколо. День надо ходить. Дык, недавно наступила ночь. Своим з'явлением ты яе прогнала. Я сонце бачу. Не, не подходь. Не на добро я тут тебе сестрела. А я сестрить усё життя хотела. Не треба, ні. Чому? Глядіть, Ярила. Я гэтай ночы жонка для яго.
коли разумный, хай не подгадает. Что ты зрабіў? Ён люта пакарае. Нехай карає, хай хоч і заб'є. Я покохав її. Куди? Почекай! Скажи своє ім'я! Мою любиш. Та ти уже моя! Ночка добрая, ночка светлая. Не люблю. Після її день починає коротіть. Я князь! Сюди! Потрібна допомога. Де чим допомогти ми можемо, князь? Ти не зустріли тільки що дівчину. Да сьогодні їх тут як повний ліс. Дівчини щастя шукають. Як твою зовуть? Я не ведаю. Откуда вона? Невідомо. А яка вона? А, я не пам'ятаю. Та ти обов'язково знайдеш. Коли так. Яна незвичайної пригожості. Ну, тоді це моя жонка. Это, правда, было 30 годов тому назад. Лена мела груди и не мела злости. А теперь наоборот. Князь! У Полоцку сидівки пригожие! Шукай! Шукай! Пояснило знову. Ночка добрая. Ночка светлая. Не люблю. День починає коротить. Коротить. День починає коротить. Ён пацалункам сонце запаліў. Гарыць агонь у моих грудях дзявочых. Я рылаву нявесту загубіў. Забраў палон купальскай ціхай ноччу. Святы Ярыла, можа, гэта сон, і хутка я ў Полацку прачнуся. Не, не трэба. Хай не знікне ён. Няхай я сплю. Проснуться я боюсь. Вітаю, дядьку! Лепшого на свете. Мой верный блуде, дай тебе обнять. До нас До вас. До вас по сердцу. Службой к Рахволоду. У Полоцк вестки важный вязу. Олесь Абрам ранее их треба ведать. И я, загнавши верного коня, праз Новгород скачу до Рахволода. Для ног до ушей. Да краси для сердца. прими нашу любовь. Мой верный блуде, князь Владимир, для тебе як сын. Я сподіваюся, ён і сам так лічить. Ха, не сумнявайся, выпьем за тебе. Для Ярополка ты слуга, а князю Владимиру ты
як батька, неўзабаве будзеш ты і ушанаваны. Виват! Віват! А зараз іди еш. Ми про новини поговоримо потім. Владимир! Твои старейшие браты, напомни, который год грызутся между собою, а Новгород мацнее с кожным годом, богатце, у пашані, у святле. Ты змрочный, и як вовк голодный, злый. Я і направду з голоду помру, коли я її ще раз не побачу. Ти обіцяв знайти її. А як? Ты загадал? Зраби, як я жадаю. А что жадаешь, ты не знаешь сам. У тых мясцінах 10 палачанок мы скрали для тебе. Ты отпускал за перапуту з нагороды дальше. А може, перапіўшы мёду, ты трызнік? Альбо пиражніцу дзікую сустрэў? Як з князем розмовляєш ти? Як дядька твой, брат твоей матулі, які в дзяцінстве нянчыўся з тобою. Вспомнив. Ну, нарешті. В очі. Що в очі? Як у матері були. Яны ласкаво в серце мне глядели. Малуша вельмі ясны позірк мела. А колеру якога? Я не пам'ятаю. Ну, а що було апрануто? Здається, ні во що. То ж було купальне. Дядька, знайди я її. А як? Послав я 2 отряди, і кожний з їх яе шукає. І коли б ведали яны каго знайсці, давно б ужо знайшлі, але яны шукають. Так знайди яе! Земля і небо. Ад дзеўкі можна сэрцам захварэць, але каб гэта качмурэць. Знайди яе! Не варта сверда, што ж казаць пра князя. Знайди яе! Знайди яе. Якія ў цябе навіны будуць? Князь Ярополк послал меня до князя Рогволода. Ты лічыш гэта ўсё сур'ёзна? Здаецца так. Чаго ён хоча? Зараз розкажу. Который раз приходжу до тебе и плачу коля ног твоих ярыла. Кого той ночью ты мне подослал, чий поцелунок сердце мое сушить? Хай знойдется, коли он человек, а коли дух, няхай душу покине. Ён мне и Бог теперь, и уладар. Прими, ярыла, сціплы гэты дар. Ахвяру будем робить. Павлу, ахвяры тобі. А Павлову Ярил. Ён продаваў мою дочку, і пасля того, як яны жаніліся, все пайшло на лад. Каб жыта ўрадзіла, каб скот даў прыплод,
зроби ще одну ласку. Ти кормиш нас. Зроби ще одну ласку. Покажи щедрость своему люду. А, это вы. Добрий княже. Ну що? Знайшов тую, яку шукав? Не, не Шукай. знайшов. Шукай. Зерни, что это? Это завушницы золотые. Подарунок Ярилу от дівчин. О. Да! Дай сюда. Князь, Дай сюда. князь, пошкодуй, загадай, що хочеш. За бриву скочить, переплыть двину. Але хляру я чапать не буду. І ти не шапай. Не шапай, княже. Не шапай. Я познал их. Я набыла тут. Боги, удячный вам. Вы подали мне знак. Княже, не чапай, Ярила покарає. Калиш, карал Ярила за любовь. Ярила покарає. Ярила покарає. Ярила покарає. Ты князь альбо блазнюк? Да ты за новгородский увесь наш край отказный, и за тобою тысячи людей, а ты развел тут гуленьки кахання? Владимир, ты князь ці скоморох? Над княством набрияла небяспека, ну а тебе тут солодко дуреть, шукать і девку, что побачу голой? Молчи. Да не буду я молчать. Я вырос с твоей матерью принижения. Ёй погарчай, кпі. А сапраўды, хто поважать и ключницу повинен? Нават коли ее любил сам князь. Ты, мать, не чапай. Моя сестра и твоя мать народила князя теперь. Ты только князем треба стать. Потому что князь ты только наполову. От Святослава князь, а от Малуши ты ключник. Да, Владимир, ключник! Ключник! Так, ключник, як і ти. Не, племінник. Я давно не ключник. Я просто тебе вельможею зробився. І я зроблю все! Ти чуєш все? Щоб ти зробився князем! Что отбылося? Твой брат Ярополк послал отца до князя Рахмолода. Так что, яго дочку за жонку хоче взять? Яхай пяре. Владимир, ты очмурел! За Ярополком полдень. Теперь он замахнулся на нашу полночь. Ён Полоцк до себе долічить и Новгород долучить коли-небудь. Покуль конец у нас, тебе потребно послать сватов до князя Рахмолода. Раней потребно зробить пропанову за Ярополка. Все, покинь меня. Ты разумеешь? Доволі! Кто тут князь? Жениться треба. Так женися сам. Мне жонка зусім інша потреба. Хто ж тобі голову так задурив? Я чекать. Тут
Добрыня, а я чакаць больш не магу, я затрымаўся. Яраполк спытае, чаму ў яго такі марудны сват. Я ўсё, што мог, зрабіў і расказаў, паеду в Полацк. Дякую. Яшчэ. Загад ад Яраполка строгі маю. Усё расказаць пра нараджэнне князя, каб Рахвалод мог ведаць, хто была Владзімірава маці. Навошта? Ён так настроіць хоча Рахвалода, каб той на парог вас не пусціў. Яраполк! Ты же родный брат по батьку. Послухай, блудя, а ты можешь не выконывать загад? Ты хочаш, каб мне ссеклі галаву? На ёй жа вашы вушы і вашы вочы, каб чуць і бачыць. Это так. Святлее неба край спяваюць птушкі, а на душы маёй халодны змрок. Князёўна, светлая, домоў вяртацца трэба. Па вёсках пеўні ўжо даўно крычаць. Пабудзем яшчэ трошкі. Можна і болей. Аднак ці будзе з гэтага карысць? Мы правялі з табой тут колькі ночак, і ўсё дарма. Ён прыйдзе. Можа быць, і з'явіцца. Ды я ўжо пасівею, зраблюся страшнай стараю каргой. Мне сэрца шэпча, недзе блізка ён. Князёўна, мілая, ды я табе дзіўлюся, бо ты заўсёды строгаю была і так размяк. Я і сама дзіўлюся. У тумане ўсё, я некуды плыву. Павер, мужчыны гэтага не любяць. Ад холаду жаночак гараць, ад цеплыні адразу гаснуць. Калі сагрэцца хочаш, астудзі. Я коней прывяду. Так, ехаць час. Так, ехаць час. Зноў без яго дзень новы надыходзіць. Святы Ярыла, пуцявіны нашы звядзі хутчэй, хай спраўдзяцца ўсе сны. А калі не, мне, мабыць, давядзецца ляжаць на дне сцюдзёнай дзвіны. Святы Ярыла! Ён цябе пачуў. І нас з табою звёў у гэтым лесе. Каханы мой. Скажи мне, хто ты? Той, хто цябе кахае. Адкуль ты, чый? Я твой. А дзе жывеш? Не жыў яшчэ. Дагэтуль быў я мёртвым. Мяне твой пацалунак атруціў. Ну дык вяртай назад маю атруту.
паўсюль аднаасобна ўладарыць. Ён цесныя стасункі хоча мець з табою, Рагвалод. Ці азначае гэта, што ён і полацу хоча ўзяць сабе? Не, што ты, не? Зусім наадварот. Наш Яраполк прачуў, што ты хаваеш зброю ў церабе. Ты з ёю захапіць без войска зможаш княства і яго. Таму наш князь здаецца сам на твою літасць. Пашкадуй яго. Дык пра Рагнеду рэч. З мяне сват адчуваю атрымаўся, так? Пра Рагнеду? Наш князь пытае, ці варта прысылаць сватоў сапраўдных, а не разведчыка, якім з'яўляўся я. Пытанне ёсць. Я тут каб адказаць? А князь у полацку, яго на месцы? Сам па сабе. І не дае даніну. Адна сям'я. З каго ж даніну браць? Браты, князь Владимир з Яраполкам, ды цяжка іх назваць адной сям'ёй. Так казавурацца, нібы чужога роду. Браты! Який ж свой род, князь Рагвалод? Яраполк старейший, законный князь, нащадок, а Владимир, их батька Святослав, после походу некро бронёду выпившись, позабавляўся з ключницей своей матки, княгини Ольги, позабавляўся, як воин, а та не дурница взяла, да и затяжарила. Бог княгиню ў ногі, маўляў, князя, унука твайго ў пузе нашоў. А Ольга до той поры охрестилася, да і шкадаваць усіх пачала. Пытае сына, быў з ёй. А што? Ну, а малочыцкім воін не быў. Калі так, дык будзе расці, як твой сын. Так што, калі Владимир і ад Святослава, дык і то напалову ключнік, напалову князь. А калі малуша схітравала, дык некуда цяпер уладарыць скамароху. Даволі. Не цікава гэта мне. І он твой сусед. Перойдзем лепш да справы. Два княства, об'єднані у одно твоєю дочкою, могутнейшая сила. Хто нас застрашить? Переможе хто? За жонку хоче взять твою дочку, иметь тебе за тестя и за друга. Нам полацкія правілы диктуюць пра гэта запытацца і ў князёўны. Няхай да нас князёўна зараз выйдзе. Хай князь даруе, але князёўны няма цяпер у палацы. Дзе ж яна? На капішчы багам ахвяры робіць. Наш Яраполк побожнасцю хваляе. Для жонкі якасць першая. Дык што мне перадаць яму? Маю падзяку. За гонар найвялікшыя. І няхай да нас сватоў падвосень засылае. Лепшых налей я и не привозил. Дозволь руку тебе поцеловать, як будучому тестю Яраполка. Здаецца, што на ўсёй зямлі спакой і радасць. А хіба ўжо ранак? Як хутка ноч мінула. Ехаць час. Дазволь цябе яшчэ пацалаваць.
як же розвітатися? І як тебе не бачить і не чуть, коханий мой. Коханая моя, солодкая покута. Які очі, вусни, волоси. Тебе богиня щастя не створили. Одиная моя на все часы. Давай. Давай поедем разом. Не, что ты, не. Что ж придумать мне, как побач, криху болі затриматься? Да ти не побач. Ти живеш у серці, ти мною став, і ти завжди со мною. Бувай. Бывай. Бувай. Бывай. Бувай. Бувай. Бывай. Бувай. Бувай. Нет! Ну все! Я думаю, что нас уже шукають, бо батько твой дружинников послал. Да и развитаться нам. А кольки ж можна? Да за чим світом можна розвітатися за цей час? Князьона, чуняй, ты сёлета лахвяру нас принесла, князь за тебе мне голову стяче. Обдымемся в опошний раз. А пошли? Покуль сваты заручені весілля, урочистий обиход ярили, злучивши руки. Я зараз закричу. Бувай, моя. Чекай мене. Князьона, Я ось уже тебе чекала. Князьона, давай, Життя тобі, ярила хвярую, за эту ночь, за счастье, что ты дал. Во мне нават князького немного. Я ж зараз начуваю себе Богом! Боги твои отвяги подавали. За частые молитвы по ночам и за бессонье в лесах надзивинских тебе узнагородили. Мені. Тебе, мне, и Полоцкий увесь люд. Старейший Святославич Ярополк великий гонор Полоцку зробил своим жаданием породниться з нами. Чому збелела? Неужели не рада? Мне можно, батька, можно я пойду? Ты захворела? Я пойду. А нет. По полоцких законах треба мне спытаться и у дочки про яе згоду. Свою я згоду Ярополку дал. Раней мяне? Тебе тут не было. Да и что с тобой? Адмовить было нельзя. Тут князь свалил с державный інтерес, а ён за ўсё заўжды вышэйшы. Не, не за ўсё. Ёсць нешта і вышэй. Я не пачуў, скажи больш зразумела. Нам сердце, батька, дадзена богамі, каб слухаць іх загады. Ну дык што? Маё цяпер рвецца і крычыць не, не. Што не? А тое, што ніколі для Ярополка жонкай мне не быць. Ты паспяшаўся згоду даць. Спыніся. Ты з бацькам размаўляеш. Ты з дачкой. Не прымушай грашыць яе. Для Ярополка жонкой мне не быць. Ты, батька твой, выходить просто хлус? Ти болбатун, ти пустозвон дурненький. Не господар для слов и обяцаний, враг гнева. Ты жартуешь недарэчна.
Пленчуш, и прошу тебе, даруй. Даруй мне дерзкость и непослушенство, але свое решение отмени. Я згоду дав. А значить, гэта згода твоя так само. Батька, пошкодуй. Не разбурай Ярыну подарунок. Отгадай, слезьми зальемся мы. І што ж падараваў табе Ярыла? Каханье. Ах, дык вось што. Каханне. Князёўна ты, холопки хай кахаюць. Дурноту гэту выкинь з головы, хто б ён не быў, шагае Ярапол. Мяне не дочакаецца ніхто, апроч яго. Нахабніца маўчаць! Распесцілася ад любові бацькі, яшчэ будзеш голас падымаць. Ищи святым молю. Даволі! Князёўну верхні церам адвядзіце і там пастаўце варту, каб ніхто не мог зайсці, дазвол не атрымаў. Иди рыхтуйся, бо сваты приедут. За слезы бачу я чай пей, да божки раз прошу. Усё, иди, а ты яе служанку прывядзі. Пошли, Рогнеда, батьку слухать треба. За слезы бачу я чай пей, да божки раз Почти одна для бацькі радасць. Як не хавай, спакусяць і скрадуць. Усё, что только ведаешь, скажи. Да я бы больше сказала. Только что? Вы с князёвной ездили. Молиться. И кто молиться вам да помогал? Няхай дарує князь, не розумію. Кажи, с кем сустракалася Рогнеда. Ці мне покликать гребня с везуном. Не ведаю. Кажи. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Князь, пошкодуй. Рогнеда мне як маті, як сестра, як мне її продать? С кем я набыла? Кто-нибудь с палачан? Не ведаю. Князёвна, хай даруй. Проси богов, каб даровал и я. Яна сустрела улетку випадково, коли дівчата женяться з Ярилом, пригожого і знатного хлопця. Кто он такий? Не ведаю. Кажи. Не ведаю, обранутый был чисто, сватов своих пообещал прислать. Кажи. Владимир.
калі сваты прыедуць да мяне, замест яе ты ім не скажаш «не». Усім вина! І п'єм за палачанку, за светлую князёну. Яна тут хутка будзе гаспадыняй. І калі ёсць жонка у Перуна, дык наша, а ніколі не саступліць. Перад дядькам на колени! Я ж на коленях чару поднесу. Владимир, ты одурел, что ты робишь, князь, на коленях? Слухать! Бо я князь. Я князь. Кажу перед дружиной. Был дурнем, что не слухался тебе. А надалее, клянуся, буду слухать, хоть загадай ходить на голове. Встань и не сором меня. Не, выпей до дна. За палачанку. З якої нагоди зладив ти гулянку? І за якою піть мені палачанку? Невже знайшов? І хто яна? Князьовна. А при гожості може і князьовна. А род який? На, дядька! Род князький! А по пригожості я на ній князького роду. Богиня. Няўжо гэта Рагнета? Так! Яна. Дазволі мне ў сваты ты хутка ехаць. Злуюся, што ты учора не паехаў, а мне ў гэтым вінен толькі я. Дазволь мне дзейнічаць. І як мага хутчэй. Збірайце скуры лепшых гарнастаяў, баброў, куніц і золата і срэбра. Грузіце бочкі грэцкага віна. Пачысціць зброю, вычысаць коней. Сабе княгіню едзем здабываць. Ёсць у Новгарада бацька, хутка будзе маці. Кидають гроші, поять жебраков, дають усім багаті дарунки, Рагнеду славять. Приведи ее.
Ты тут, Любава? Выйди до меня. Я слухаю. Ты все докладно зробишь? Ты все запомнила? Даруй мне, любий князь, пусти мене інший загадай. Даруй, пусти. Все зробиш ти. На серце моїм жахом причування жудості і горем пусти. Иди и про хвилину будь готова. Пасля чекай, тебе покличуть. Хай мне погиб, грех гэты не залічить. Иди и про хвилину будь готова. Ты чуешь, колькі гомону і шуму? Гэта сваты по Полоцку ідуць. І до кого яны? Ды да цябе. На что? Я уже давно сосватана Ярила. Але законы Полоцкага княства прыняць сватоў гасцінна патрабуюць і даць адказ ім. Что ж, даю отказ. Для Ярополка жонкой мне не быть. Худшей двина на поўдзень пацячэ, і за зімой надыдзе злая восень замест вясны, а потым зноў зіма. Сваты не Ярополка. Владимир, каханы мой, дзе ж толькі ты был? Я удвая за тыдзень постарела. Сюды, сюды, мой любый, я твоя. Хай лишних слов сваты твоей не тратишь. С тобой, вязи, куда захочешь. Не повязишь, я следом побегу. Как только помощь быть и тебе пожить. Владимир! Вар'ятка, я її кровом їх напоїв! Князь, сердцем відчуваю тут кохання. Усіх змятів, хто супроть його стане. Князь, сердцем відчуваю тут кохання. Усіх змятів, хто супроть його стане. Мы заблудились в твоих мясах и пущах, не промочили ноги в твине. Дозволь нам, княже, трошки просушиться. У горле сухо, ломить у спине. Полоцк гостям заўсёды вельмі рады. За стол прошу. Прошу мне рассказать, з якого краю вы и кто теперь за князя в вашем родном крае. Мы з Новгорода города. Стоит той город каля озера Ильменя. Княжу Владимиру ладарить там.
Ён Святослава сын и сын молодший. И вот не так давно по нашей просьбе пришел на новгородский наш посад. Теперь живем богато и счастливо. Да и только князь почал наш сумовать. Что ж здарилося з ним? Однойче ехал он каля Полоцку, и нечто уподобал твоим княстве. И за это нечто готовый княство родное отдать. С людьми, с лесами, с озером и льменем. Возьми все это, добрый Рахвалов, а нам отдай ты только это нечто. Тени мою кобылу, князь ваш хочет. И он 1000 тебе таких отдаст. Дык что ж яшчэ? Медведzi ёсць на ланцугах. Их шкурами до нас твой шлях мы выстелим. Ну дык скажите, что это за нешта? Тое, что батька больше за все шанует, так любить, пестить, але все ж таки отдасть, коли надыйдет час. И будь рады, что это нечто некому отдал. Разгублены я трохи. Наколькі нам вядома, сватоў у князя не было. Князёў на свайго слова не казал. Так скажа хай. По полоцких законах яна повинна з сватом размаўляць пры бацьку. Няхай до нас князёўна зараз выйдзе. Тут нават загарэцца можа лёд, і старац мудры зможа розум страціць. Равнеда. Князь Новгородский Владимир оказал великий гонор Полоцкому княству и тебе. Ён просит тебе стать ягоной жонкой и княгиней Новгородской. Пытаюсь. Что откажешь ты посланнику князя Владимира и славы? Кто батька у Владимира убыл? Князь Святослав, сын Игора и Ольги. Ну а мать? Мать была простою дзяўчынай, цнотливой, сціплай. Князь яе любіў і сына гадаваў у сям'і, як князя. По стародавнім звичаї я мушу пред шлюбним ложем мужа разувать. Да як мне разувать рабыни сына? Ён князь і Святослава сын. Як Ярополк, а я у того была княгиней маті. Была княгиней маті і у мяне. Вярба каля вярбы расці павінна, дуб каля дуба, ля сосны сосна. Не, гэта княжа так і перадаць. Ён же цябе кахае, Рахнеда. Ён трызніць, ён не спіць. Ты для яго вышэй богоў і сонца. Даруйте, я пойду. Иди, дочка. Яна ўсё шчыра сэрцам гаварыла. Так і разбіла сэрца нам усім. Туман паўсюль, і знікла сонца з вочы. І ва ўсім свеце ўладарыць ноч.
що прийшов. Чому ти зморочний? Зворочний? Ні, не змрок. Тепер у моєму серці злая тінь. Нам наплевали в твар, принизили и жестко растоптали. Як жебраков прогнали со двора. Послал меня Владимир Дорогнедый. Отмовила? Сказала, что я раб. И разувать раба яна не будет. Ты ж ведаешь, ён ад яе здурел, ён закаханы. Дознаецца, так распочне войну. Мой верный блуде, порай мне, что робить. Все расскажи. И больше напридумляй. Как князь отчув образу, як мужчина. Кабы отчу от злости помутнело. Как сам Перун у сердце захренял. Тады отчую ён себе забрам. То и за сябров кроки свои заломить. Ті скрутить шию ворогу. Почне війну. Пошли войну. Нехай починає. Нехай починає. Усім закоханим Бог допомагає. Всім закоханим Бог допомагає. Быває. Бывай. Что с Юлей? Мы из петли ее достали. Отрезала ножом свою косу, из волосов сплела себе веревку. Как выпадком сюда я не зашла. Дочушка, что ты? Чуешь? Владимир. Я настуї, поим померти можа. Текинется у двину. Князь, я прошу, ты есть закон богов, закон одвечный. Коханию суперечить небеспечно. Любой закон порушить можно князю, как только слово князькое стремать. Утопится. А я утоплю тебе, За что? что не догледела князему. Ніде она не денется, остынет. Кохание с часом от разлуки сгинет. Ах, князь, гляди, каб не было беды. Иди отсюда. Ночь обнимает город твой, ты засынаешь, и долу мою стискаешь. Спи, что было вчера дробязью, завтра устанешь, стой ноги, и ты убачишь. Это тревога. Хутко стихне, наступить светлые дни. Треба троху нам почекать, ось убачиш, успихнуть дні. Ночь обнимає город твой, ти засинаєш і долу мою стискаєш. Что было вчера дробязі, завтра побудет промені, і ти
годы, озорки, облоки рака и теплый стакан молока. Я где-нибудь могу тебе докладно заснуть, если яркий сон долинный дрог, пусть снег пошел, и я нечетый год, и нам так вечеряет год, как и ручки теплая дверь. Что ты спишь тебе, я тут твое дыхание, слухай и засыпаю сам, слухай и засыпаю сам. Что, ну я где-то там. Не. Ніколи не поверю. Няхай не тільки ти, а усі боги передо мною засвячені слово. Все это будет страшной хлустней, напрасленной. Я на не говорил. Я разувать рабы ничем не буду. Береза хай расте каля березы, дуб каля дуба, для сосны сосна. Не ровня. Молодцы! Молодцы! Я попробую раскричить мое скрывавленное сердце. И сердце твоей матери. Принижением и богато было и при житті. Это твоя полоцкая сучка! Смогла я ей мертвой принизить. Я буду разувать рабыни сына. Не князь он, смерть и раб. Червяк, надумавший попнуться в женихи. Так сгальбить наше княжество и тебе, не выбрать Ярополка. Ярополка, Яна сказала так. Неправда, неправда. Ну, что мне манить? Хіба не я манил тебе, как ты послал сватов у Полоцк? Или поспел ее некий немец рассказать, кто народил тебе и кем была малужа? Если паскудный князевский гонор взыграл, потягнула я ее до Ярополка. Яна яго разуя перед тим, як буде ноги подимать у ложку. Я раб. Я раб. Я раб и сын рабыни. Рабам не дозволяется кахать. Яны кахання здобывають силой і творять безсоромно на очах життя для всіх святую таємницю. Я раб. Я раб. И я хочу князем. Я на меня не хочу раздавать. Я будто ее, я поражу косы. На полоцах. Подмячи все. Под огонь.
Хай гэты горад у пакутах згіне! Рахнеду мне, астатняя дружыне! Князь знайшов тую, якую шукав. Так, знайшов. Ночка добрая. Ночка светлая. Не люблю. Звяры поганые. Со звером ляжешь спать. Ты, Владимир, раб и сын рабыни. У твоем сердце звера не любовь. Отдай мне дружине, только ведай. Я твоего сына потом нараджу, и он будет запаскученным. Полоцкая кровь, что у двину теперь всякая, выйди с твоих нащадков. Я их проклинаю. Хай буде смага у их на кров братов, батьков, сестер, своих сябров и близких. Хай не спатолить эту смагу час. Ни завтра, ни позавтра, а николи. Не имейте в счастье ни добра, ни воли.